Напэўна, кожны думае пра тое, як давядзецца скончыць шлях зямны. Як будзем мы адказваць за благое, якія пасля смерці ўбачым сны? Ці ўдасца бачыць тых, хто тут застаўся? І ці пабачым тых, хто жыў да нас? І калі тут у сабе не разабраўся, то там наўрад на гэта будзе час. Пра пекла нават я не ўспамінаю, хапае тут усялякае бяды. І можа лепш не ў снежні, а ў маі. І я спадзяюся як найлепш заўжды. І уяўляю, як у бясконцым небе, выкідваючы пай, антраша, не маючы ўжо патрэбы ў целе, спяваючы, ляціць мая душа.